Летапіс сведчыць, менавіта з гэтага ўзвышша пачаўся Мсціслав. Археолагі, ускрыўшы пласты мінулага, пацвердзілі, жылі тут людзі мужныя, адменныя майстры. Нават назва горада па адной з версій Месть і Слава. І сёння горад-юбіляр славіцца добрымі працоўнымі справамі. Не ўпэўнены, што ўсе мсціслаўцы рыхтавалі юбілей. Але на свяце ўсе весяліліся ад душы, уражанняў хопіць надоўга. Дык, можа, не варта чакаць круглых дат і, успомніўшы народныя традыцыі, часцей праводзіць такія святы.